Шаноўнае спадарства, як справы? Тут усе мы хорам павінны адказаць: цудоўна і правільна, не бачу ніякіх перашкод лічыць сябе шчаслівымі. За вокнамі лета, сонца, у некаторых адпачынак, настрой выдатны. І найлепшая эмоцыя зараз умацуе нацыянальны хіт-парад. Сумненняў быць не павінна. Таму што гэта вам абяцаю я, Вольга Сацюк. Прывітанне! У летнім сезоне праекта лепшыя артысты краіны выконваюць прыгожыя беларускія кампазіцыі ў сучасных апрацоўках і змагаюцца за вашы галасы. Пераможцаў музычнай барацьбы вызначаеце вы і ніхто болей. І зараз я назову тых, хто барацьбу на гэтым тыдні прайграў. Такім чынам, пяцёрка аўтсайдераў. Ой, куме, куме. Таня Мэр, ой, куме, куме. Да вып'ем, куме, яшчэ з панядзелка. Да вып'ем, куме, яшчэ з панядзелка. Ой, куме, куме, то дай рубляў 40. Да вып'ем, куме, яшчэ і ў аўторак. Да вып'ем, куме, яшчэ і ў аўторак. Ой, куме, куме, продай дзежку меду. Да вып'ем, куме, яшчэ і ў сярэду. Да вып'ем, куме, яшчэ і ў сярэду. Ой, куме, куме, гуляюць у нас госці. Да вып'ем, куме, і ў чацвер штосьці. Да вып'ем, куме, і ў чацвер штосьці. Ой, куме, куме, про гарабу цяліцу. Да вып'ем, куме, яшчэ і ў пятніцу. Да вып'ем, куме, яшчэ і ў пятніцу. Ой, куме, куме, продай сваю работу. Да вып'ем, куме, яшчэ і ў суботу. Да вып'ем, куме, яшчэ і ў суботу. Ой, зялён наш бор зялёны, ой, зялён наш бор зялёны. Анастасія Ціхановіч, ой, зялёны наш бор зялёны. Над усімі барамі. Ой, багат наш гаспадар багаты, ой, багат наш гаспадар багаты, над усімі гаспадарамі, над усімі гаспадарамі. Ён на поле не выходзіць. Сяргей Бабровіч, «Валы». Трэба ноччу пашаньку пахаць, няма часу любу выбіраць. А валы стаяць равуць, ноччу пчолы не гудуць. Колькі ў дудачку не дуць, дзеўкі самі не ідуць. Ой, ты, бацька родны, памажы, давядзі малога да мяжы. Прыйдзе дзяўчына сама, калі закуліча ў ноч сава. А валы стаяць равуць, ноччу пчолы не гудуць. Колькі ў дудачку не дуць, дзеўкі самі не ідуць. Ой, давялі яны валоў, да і пападалі далоў. Хлопец на саву ўсё глядзіць, а сава сама сабе маўчыць. Валы з яру не выходзяць, і дзеўкі самі не прыходзяць. Над ракою ноч ідзе, хлопец да дзяўчыны сам ідзе. А валы стаяць равуць, ноччу пчолы не гудуць. Колькі ў дудачку не дуць, а верце, дзеўкі самі не ідуць. Уапа, уапа-бау, уапа-па-па-бау, уапа, уапа-бау, уау. По лужкам, лужкам, лужкам разливалася вода. Гей, ли, гей, да люли, разливалася. Валерый Коняхин, «По лужкам, лужкам, лужкам». Разливалася вода, разливалася вода, расстилалася трава. Гей, ли, гей, да люли, расстилалася трава. Гей, ли, гей, да люли, расстилалася трава. А у нас сегодня масленица, прилетела ластовица, села, пала на жердочку, споведала нам весточку. Что по той же по траве девки водят карагод. Эй, ли, эй, да люли, девки водят карагод. Эй, ли, эй, да люли, девки водят карагод. Усе девки хороши, красавицы прихожи. Эй, ли, эй, да люли, красавицы прихожи. Эй, ли, эй, да люли, красавицы прихожи. А у нас сегодня масленица, прилетела ластовица, села, пала на жердочку, споведала нам весточку. А у нас сегодня масленица гуляет! Як кум, так кумы заляцаўся. Шыр, «Ой, кумка моя». Цябе кумка моя, любка моя, хто ж табе пасей, як не я? Як кум, так кумы заляцаўся, я на пілі рваць абязаўся. Кумка моя, любка моя, хто ж табе парве, як не я? О-о-о, кумка моя, о-о-о, любка моя. Вось такія вынікі. Сябры, калі вы жадаеце, каб ваш любімы артыст штотыдзень з'яўляўся ў нашым эфіры, галасуйце актыўней і нават агрэсіўней. Ну, а я гатова прадставіць вам новую пяцёрку музычных гульцоў. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина, під нею дівчина, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу, русую косу, русую косу чесала. Горіла, горіла сосна щедрецька, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна щедрецька, тепер я невестка, ваша невестка, невестка. Горіла сосна, невестка. Горіла сосна, сосна, сосна. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили, довго служили, довго служили ви мені. Служити більш не будете, під белий велюм підете, під белий велюм, під белий велюм, під белий велюм підете. Горіла, горіла сосна щедрецька, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна щедрецька, тепер я невестка, ваша невестка. Побагатую сестру, побагатую сестру, три послы посылали, три послы посылали. Як багатую сестру, як багатую сестру, сярод поля сустракали, сярод поля сустракали. А мяне худобачку, а мяне бяздольную праз людзей наказалі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную праз людзей наказалі. Як багатую сестру, так на кут посадили, так на кут посадили. Як багатую сестру, вином медом поили, вином медом поили. А мяне худобачку, а мяне бяздольную горкаю горелкаю. А мяне худобачку, а мяне бяздольную горкаю горелкаю. Завёз мяне далёка за круты горы леса. Сам полюбіў сабе другую, да кого я прыхілюся. Сам полюбіў сабе другую, да кого я прыхілюся. Загарыся чужа старана, і без дыму, і без полымя. У мяне млодай чужы бацька, чужа маць, выпраўляюць з паўночы ваду браць. Я малода, младзюсенька баюся, я меншаму дзевярыку кланюся. Пойдем с тобой з паўночы ваду браць, а ты будешь громкие гусельки играть. Ляцелі шэры гусі на ваду, а змуцілі маю чыстую ваду. Адзін часак я прастояла, другі часок я прамовіла. Гіля, гіля, шэры гусі дадому, ці вы яшчэ не наплаваліся. Трэцім часам я вадзіцу нясу, я ж малода ўжо наплакалася. Афіцыйна абвяшчаю галасаванне адкрытым. Кожны з вас можа падтрымаць любімага артыста ці цікавую вам кампазіцыю. Галоўнае не сядзець, склаўшы рукі. Ну а цяпер самы час расказаць пра герояў тыдня. Алёна Ланская атабарылася на 10-й пазіцыі рэйтынгу. З аднаго боку, улічваючы вялікую канкурэнцыю, вынік зусім нядрэнны. А з другога, шчыра сказаць, так сабе вынік. Алёна, відавочна, заслугоўвае большага. Дык дакажыце гэта, фанаты. Алёна Ланская, ой, да гуслі ударылі. Ой, да гуслі ударылі, ой, да гуслі ударылі, ой, ударылі, ударылі, ой, ударылі, ударылі. Да пра мяне младу баялі, да пра мяне младу баялі, ой, баялі, баялі, ой, баялі, баялі. Ай-яй-яй. Раім, удзельніца шоу «Голас дзеці» новай хвалі 2016, прадстаўніца Беларусі на дзіцячым конкурсе песні Еўрабачання 2017. Прарвалася ў нацыянальны хіт-парад і заняла на гэтым тыдні 9 месца. Малайчына, слухаем з задавальненнем. Хелена Міраі, «Ой, гаю, мой гаю». Ой, гаю, мой гаю, гаю зелененький, що й на тобі гаю, де листочка нема, що й на тобі гаю, де листочка нема. Дмітрый Каралёў апявае сімвал жаноцкасці і прыгажосці. Як думаеце, гэта я пра што? Хто казаў пра вярбу? Бінга! Так, менавіта вярба, галоўная гераіня музычнай кампазіцыі. Хто яе яшчэ не чуў? Зараз ёсць магчымасць выправіць становішча. Слухайце і захапляйцеся. Дмітрый Каралёў, 8. Верба, ты верба моя, верба, ты верба моя, что ж ты не так зелена, что ж ты не так зелена, як у Петровый день была, як у Петровый день была. Дайте ей солнце ясно, дайте ей солнце ясно. Дайте ей душу тепла, душу тепла, буде она зелена, буде она зелена, як у Петровый день была, як у Петровый день была. Девка ты, девка моя, девка моя. Сергей Славянскі далучыўся да нас на мінулым тыдні і адразу трапіў у прэстыжны хіт-парадны шорт-ліст. Памятаеце, Ганна Герман спявала пра сады. якія адзін раз на год цвітуць. Сяргей з ёй пагаджаецца і удакладняе: ўсё так. Толькі робяць сады гэта не адначасова, не ўсе разам. Ну і хай сабе, нам, слухачам, галоўнае, каб песня была прыгожая. Тады мы за яе абавязкова прагаласуем. Сяргей Славянскі, сёмае месца. Ой, не ўсе разам сады цвітуць, не ўсе разам асыпаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. Як стаялі над крыніцаю, гаварылі мы з дзявіцаю, не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Я любіў цябе дзявіцаю, любіць буду маладзіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Вера Палякова працягвае кранаць душы гледачоў і слухачоў. Пяшчотнае і шчымлівае выкананне песні робіць сваю справу. Вера Палякова ў абойме. Сёння яна шостая. Добра раля раняя, да чым тая позняя. Раней ралю жыта жнуць, позняй худабку пасуць. Добра жонка першая, ты чым тая другая. З першай жонкай дзетак меў, а з другой больш разумеў. Ой, ляцелі жураўлі, ой, ляцелі жураўлі, ды паселі на ралі, ды паселі на ралі. Ой, ляцелі. Адно пайшло да пана, бо мачаха прагнала, а ў нядзельку раненька ходзіць татка па двару. Ходзіць татка па двару, кліча дзетак дадому. Да Вінчы, іх кампазіцыя пра хмаркі трывала трымаюцца ў нашым рэйтынгу. Вось сёння калектыў ужо і да пятай прыступкі дабраўся. Месца ганаровае, для многіх недасягальнае. Так што малайцы і Да Вінчы. І ўсе, хто знайшоў час аддаць за цікавых спевакоў свае галасы. За горою хмарка встала, за другою гром загрымеў, за трэцяю дожджык пайшоў, у агародзе часны ўзышоў. Ішлі дзеўкі вулачкамі, пілі піва кубачкамі. Ішлі хлопцы раніцамі, пілі віно дайніцамі. За горою хмарка встала, за другою гром загрымеў. За горою хмарка встала, за другою гром загрымеў. Ішли дзеўкі борам-борам, гаварылі з Богам, Ішли хлопцы лесам-лесам, гаварылі з чортам лысым. За горою хмарка встала, за другою гром загрымеў, за трэцяю дожджык пайшоў, у агародзе часны ўзышоў. За горою хмарка встала, за другою гром загрымеў. За горою хмарка встала, за другою гром загрымеў. Ян Майерс далучыўся да нас нядаўна, але здаецца, што ён з намі штотыдзень, штосезон. Можа, гэта таму, што кампазіцыя, якую ён выконвае, нечым містычным аддае і гэтым вабіць нераўнадушнага слухача, магчыма. Але ўсё ж у першую чаргу, мяркую, справа ў таленце Яна. Ён сёння, дарэчы, чацвёрты. Я вчора не быў і цяпер няма. Можа, я сэрдэня забыў пра цябе. Можа, я сэрдэня забыў пра цябе. Забыць не забыў, забуду любоў. У армію пайду на 20 гадоў. У армію пайду на 20. Валерыя Шманай зноў забірае бронзу. Вось ужо дзяўчонка працавітая, а яшчэ і галасістая. Якая гармонія, якая мілагучнасць, які рытм. Сапраўдны летні беларускі хіт. Так што, сябры, не стрымлівайце сябе, уставайце і танцуйце. Дуэт Леся Кодыш і Слава Нагорны без перамогі эфір не пакідаюць. А мы зусім і не супраць. Дуэт прыгожа спявае, мы шчыра на прыгажосць адгукаемся. Вось так і атрымліваецца ў спевакоў. Лепшыя хіт-парадныя прыступкі заваёўваюць. Сёння салодкая парачка, другая. Я не я буду, калі перад уручэннем залатога медаля яшчэ раз не назаву дзявятку найлепшых хіт-парадных выканаўцаў. Такім чынам, паглядзіце яшчэ раз на любімцаў. Ой, да гуслі ударили, ой, да гуслі ударили, ой, ударили, ударили, ой, ударили. на 10-м месцы. Да пра мяне младу баялі, ой, баялі, баялі, ой, баялі, баялі. Ой, гаю, гаю, гаю. 9-ю прыступку заняла Хелена Міраі. Що й на тобі гаю, де листочка нема. Верба ты, верба моя. Дмитрий Королёв, 8-й. Верба ты, верба моя, что ж ты не так зелена? Что ж ты не так зелена? Ой, не все разом сады цветут. 7-е месца у Сергея Славянского. Не все девки замуж идут. Ой, что любят, да кахаются. Добра раля раняя, да чым тая Вера Полякова у рэйтынгу 6-я. Раней ралю жыта жнуць, поздняй худабку пасуць. За гарою хмарка устала. Да Вінчы, 5-й радок. Гром загрымеў, за трэцяю дождик пайшоў, у агародзе часны ўзышоў. Я учора не быў. Ян Майерс размясціўся на 4-м месцы. Можа, я сэрдэня забыў пра цябе. Можа, я сэрдэня забыў пра цябе. Бронза у скарбонцы Валеры Шманай. Пчолачка, да ў вяршэчку сосенкі, сосенкі, сосенкі. Серабро мы ўручылі Лесе Кодуш і Славе Нагорнаму. Аддай мяне, моя маці, дзе хораша ў хаце. Ну што, надышоў час назваць імя галоўнага героя. Першае месца на гэтым тыдні атрымала выдатны дуэт у складзе Святланы Шыманскай і Ігара Аксюты. Ура, сябры! Мы гэта зрабілі. На развітанне прапаную вам, меламаны, паслухаць пераможцаў. Як я молода ў грыбы пайшла, у грыбы пайшла, ў чужы пір зайшла. А ў пірочку прызасталася, з чужым мужам загукалася. Пятух пяць, я й дамоў не йду. Другі пяць, я й не думаю. Зара ўзышла, ты дамоў прыйшла. Дзе ж ты, міла, усю ноч была? Ой, як ты мала молода, дзе ж ты, міла, усю ноч была? Ой, як я мала молода, за тобою, милый, спала. Воротики отчиняются, а мой милый прочинается. Где ж ты, мила, волочилася? Што па пояс намачылася. Мой миленький, за тобой спала, ручки, ножки на тебе клала. Ой, я мила одурачуся, усю ноч не адварачваўся. Ой, як ты мала молода, дзе ж ты, мила, усю ноч была? Ой, як я мала молода, за тобою, милый, спала. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.